С кожным штрыхам дзіцячая пляцоўка пачынае выглядаць ярчэй. Радышчыкі працуюць у двары паміж 64-м і 68-м дамамі па бульвары Непакораных. І гэта не першы падарунак гораду з нагоды ўласнага юбілею. Ініцыятыву Радыё Магілёў падтрымаў і працоўны дэсант з 9-га ліцэя. Дадатковыя рукі ў такой справе лішнімі не бываюць. Ды і будучым малярам-тынкоўшчыкам такая практыка толькі дарэчы. Нас пригласілі сюда, мы с радостью согласились приехать. То есть почему бы и нет? Радио Могилев делает хорошее дело, да, и мы только за. Молодцы, конечно, хоть что нашлись такие люди. Это очень хорошо, очень хорошее вообще мероприятие и затея. И молодежи, тем более, это полезно, они тоже будущее мамы и папы. Пусть приучаются, пусть хоть доброе что-то сделают для нашего родного города. А он станет от этого еще лучше и красивее. Акрамя ўдзячнасцяў, жыхары 64-га дома агучылі і праблемы. Сярод іх – незачыненыя тэхпамяшканні, адсутнасць асвятлення ў двары, дрэнныя ганкі. Самая балючая тэма – гэта стан падвалаў. Ванища, я паднімал вопросы. Мне говорю, ребята, ну, надо делать вонь, устраніць. Каналізація не работает, все побито, все разбито. Наша здымачная група разам з жыхарамі накіравалася ў адзін з падвалаў. Яго стан сапраўды выклікае пытанні. Приехали сюда, естественно, с благой целью. Это третий двор, который мы хотели покрасить 20-летию радио Могилев, оказать какую-то помощь, показать, что инициатива – это хорошо. Вот в ходе этой акции выяснились масса проблем у жителей этого дома. Вот, и вода в подвале, да, и антисанитария кое-где имеет место быть. Поэтому хотели помочь, но теперь будем помогать дальше и совместно с властями попытаемся решить эту проблему. Як паведамілі камунальнікі, над гэтай праблемай яны пачалі ўжо працаваць. Журналісты вырашылі напрамую звярнуцца да старшыні Магілёўскага гарвыканкама. Мэр горада паабяцаў узяць праблему пад асабісты кантроль. Тым часам пляцоўка амаль завершана. Радышчыкі спадзяюцца, што яна парадуе мясцовую дзятву. А ў радыёжурналістаў нагатове новая ідэя для жыхароў Клічаўскага района. Уже со следующей недели мы выходим на новые площадки. Будет выезд в поле, и там будет композиция из соломы. Так называемые тюки и соломы мы будем составлять и делать что-то такое оригинальное, что тоже станет своеобразным подарком накануне дожинок и к нашему 20-летию. Усе сакрэты раскрываць не будзем. Дададзім толькі тое, што арыгінальная кампазіцыя ад Радыё Магілёў на уездзе ў Клічаў стане даволі прывабнай фотазонай. Алесь Рыбалка, Віталь Вопсяў, навіны рэгіёна.